Прывітанне, паважаныя гледачы і падпісчыкі. Дзякую вам, што пратрымаліся са мной яшчэ адзін год. Мы жывем у нялёгкія часы, але таксама і ва ўнікальны перыяд нашай гісторыі. У гэты перадсвяточны дзень я хочу яшчэ раз звярнуцца да вас, выказаць вам словы падзякі за падтрымку ў гэтым годзе. Так, канал, відавочна, не самы велізарны на Ютубе. Нават не з'яўляецца значным у беларускамоўным сегменце. Так ці іначай, але дадзены праект ужо частка мяне. Ён стаў маім асабістым дзённікам, з дапамогай якога я дзялюся з вамі тым, што мне падабаецца рабіць. Традыцыйна, перад святамі, я праводжу пэўны аналіз праведзенай працы. Стараюся рабіць разнастайны кантэнт, выкладаць ролікі больш-менш рэгулярна, хоць гэта і вызывала пэўныя цяжкасці час ад часу, бо асноўная мая праца аднімае вельмі шмат сіл. З навінак я паспрабаваў дадаць субтытры на некалькі моў, каб адкрыць сябе для новай аўдыторыі. Відавочна, я не разлічваю, што хтосьці будзе глядзець мае відэа, не разумеючы мову, на слых. Але, калі вы адзін з такіх гледачоў, напішыце пра гэта ў каменты, цікава будзе пачытаць. А ўвогуле, хацеў, каб мяне знайшлі ў першую чаргу беларусы. Мне падабаецца ідэя адраджэння нашай культуры, і я спрабую быць часткай гэтага руху. Спадзяюся, калісьці гэта перарасце ў нешта большае. Дзякуй вам яшчэ і за тое, што дзяліліся відэа ці спасылкамі на канал са сваімі сябрамі. Асаблівы дзякуй Вожыку за агляд на ягонай трансляцыі некалькіх маіх ролікаў, а таксама Вріску за рэпост на ягоным канале. Спадары, дзякуючы вам, мяне знайшлі каля 40 чалавек. Калі падпішыцеся на іх каналы, перадавайце прывітанні ад мяне ў каментах. А яшчэ, калі ў кагосьці ёсць прапановы да супрацоўніцтва, буду вельмі рады. І зноў, дзякуй вам усім. З вашай дапамогай гэты канал усё яшчэ трымаецца. Дзяліцеся відэа з сябрамі, пішыце ў падтрымку каменты, падпісвайцеся на канал, калі вы тут упершыню. Спадзяюся, вы атрымалі перадсвяточны вайб з мінулага відосу, а калі не, то спасылка ў апісанні. Віншую вас з надыходзячымі святамі. Зычу вам усяго толькі самага добрага і светлага. Будзем мець надзею на лепшы год. Усім вам добра, абдымаю. А я пайшоў калядаваць. Убачымся!